Вітаю, шановні сябры. З вами сьогодні знову Олексій Блажевич. По-ранейшаму, як я казав у попередньому ролику, сьогодні ми будемо говорити об колабораціонізмі. Да? У нас все та ж сама рубрика монолог. Ось, выказываю я в этой рубрике свое меркаванне. Это не какие-нибудь истинные затверждения, не приложенные, да? А кожного своє меркаванне, і кожен може виказати щось супраць, по-іншому розповісти. Зовсім недавно, скажем так, на протягу минулого года мы все почули, что червоно-белый сцяг з'являється колабораціоністським. Ось, откуль з'явилося таке меркаванне, откуль оно появилося, это, наверное, вельми цікаве питання в этом моменте. І оно прогучало. Ось, колись давным-давно, где-то годиков каля 7 тому, да, я познайомився с одним белорусом, и он распавядал мне такую историю, что у музея Великой Отчинной войны, який знаходится на проспекте Незалежности в городе Минску, есть выстава, и червоно-белый стяг знаходится у фашистским кутку, скажем так. И он показывается як фашистский символ. Ось, значит, магчыма, з-за гэтага ёсць меркаванне, што былі сілы, якія, чаму ён там оказался, да? То есть ёсць меркаванне, што былі сілы, якія супрацьдзейнічалі Савецкаму Саюзу і выкарыстоўвалі символику червоно-белого стяга. Мы ведаем, что есть официальные фотоздымки, где присутствует червоно-белая символика побач с нацистской символикой, да? Немагчыма прикладать такие фотоздымки, потому что могут посадить в тюрьму за распаўсюджванне фашистской символики. Значит, давайте разберемся все-таки, что такое коллаборационизм. Значит, сгодно Википедии, я прикладу ссылочку внизу ролика, коллаборационизм – это выступление частки жыхароў краіны супраць свайго народу на баку захопнікаў. То бок, как бы прикласти приклад, так каб не пакрыўдзіць нікога. Калі ёсць краіна, ну, напрыклад, Папуа Новая Гвінея, да? Ось, і ў ёй ёсць некалькі чалавек, ну, скажем так, 100, якія гатовы дапамагчы, напрыклад, такой краіне, як, ну, давайте скажем, Бразилия, да? Захопить Папуа-Новую Гвинею, и как Папуа-Новая Гвинея стала Бразилией. И они приходят в Бразилию и кажут: хлопчики, девчаты, мы вырашили вам дапамагаць. Вот, гэтыя люди становятся коллаборационистами. То есть они хочут подпарадковать свою краину другой краине путем военного захопа. Давайте вернемся до истории. И когда вы будете читать посылочку Википедии, там будет отзначен белорусский коллаборационизм, что частка белорусского народа выступала на боку фашистской Германии. И яны, гэтыя люди, которые выступали на боку фашистской Германии, выступали супраць Советского Союза. И адносна до Советского Союза гэтыя люди, якія выступали на боку фашистской Германии, яны были, конечно, коллаборационистами. Но тут трэба задаться пытаннем, чаму яны выступали на боку фашистской Німеччины, да?
правильно, фашистской Германии, да, фашистская Німеччина, правильно будет по-беларуску. Значит, я упэўнены чамусьці, што гэта былі якія-то нацыяналісты і барацьбіты за незалежнасць сваёй краіны. Мы ведаем, што літаральна, згодна гісторыі, літаральна за некалькі год до Другой сусветнай вайны была Першая сусветная вайна. І па выніках гэтай вайны з'явілася нікім не прызнана, асабліва нідзе не абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. І калі взять і пачытаць, што за Беларуская Народная Рэспубліка, як яна з'явілася, адкуль яна паявілася, дзе яна была і як яна праяўлялася, да, то мы зразумеем, што прайшло не так зашмат часу, калі пачалася Другая сусветная вайна, і хутчэй за ўсё, што тыя людзі, якія былі прычасны, скажем так, былі удзельнікамі руху за незалежнасць вось гэтай рэспублікі, да, нацыяналісты, яны выступалі на баку фашысцкай Німеччыны за вызваленне Рэспублікі Беларусь ад Савецкага Саюза, ад савецкага ўплыву. Давайте капнем яшчэ трохі глыбей у гісторыю і ўзгадаем першую вайну, тую самую першую вайну, якая была названа айчыннай. Правильно, першая айчынная вайна гэта была вайна 1812 года. Расійская Федэрацыя, на той момант Расійская імперія, да, яна аб'явіла, што гэта айчынная вайна была такая. Ну, в гісторыі мы ведаем, што айчынная вайна 1812 года. Это на самой справе, калі браць па гісторыі, то получается у Расіі гэта была першая айчынная вайна. На той момант былі беларусы, якія таксама змагаліся з боку Наполеона за вызваленне Беларусі ад расійскага прыгнёту. Бо літаральна зусім нядаўна, мы ведаем гісторыю, былі падзелы Рэчы Паспалітай, у выніку якіх тэрыторыя Беларусі адышла да Расійскай Федэрацыі. І калі мы не будзем чытаць тую гісторыю, якую нам прапануе сучасная ўлада, скажем так, тую гісторыю, якая больш-менш сапраўдная, тую, якой бы мы хацелі, каб яна была быць, то мы будем яе чытаць і будзем чуць, як Расійская Федэрацыя прыгнятала, Расійская імперія прыгнятала Беларусь і беларусаў. Мы ведаем, што былі дзеячы, якія сапраўды здзекаваліся над беларускім народам. І калі была вайна 1812 года, да, с Францией, Российской империей и Францией, то, значит, были таксама люди, якія выступали на боку Наполеона, дабы вызволить Беларусь от прыгнёту Российской империи. Вот что такое коллаборационизм и коллаборационизм проявления белорусского народа. То бок, калі мы зараз будем разглядаць сучасныя падзеі, то мы назіраем, што зараз ідуць гутаркі, размовы пра дарожныя карты, да, спадарожныя карты, аб'яднанне двух дзяржаў, эканамічнае аб'яднанне, геаграфічнае аб'яднанне. Ніхто не ведае, нам ніхто не паказвае гэтай карты. І я выказваю толькі сваю думку. Гэта маё асабістае меркаванне. Штосьці мне здаецца, што зараз улада з'яўляецца калабарацыяністкай у адносінах да беларускага народа. Таму што нас хутчэй за ўсё, што хочуць падпарадкаваць
Расійскай Федэрацыі. Пытанне толькі ў тым, ці згадзіцца на гэта беларускі народ. Ну, мінулы год паказаў, што наўрад ці беларускі народ на это будзе згодны. Мы ўжо самастойная нацыя, самастойная дзяржава, якая існуе ўжо хутка. У гэтым годзе будзе як 30 год. Ну, наверное, на гэтым трэба заканчивать. Уже 10 хвілін, і так ролик зацягнуўся з маімі разважаннямі і апавяданнямі. Ну, а наступны ролик я распавяду пра сход і мае меркаванні аб гэтай арганізацыі. Усяго найлепшага.